Вітанкі, меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот, і мы вяртаемся да нашай няўдалы. Я шчыра выбачаюся за тое, што ў прошлую суботу не было ў нас новай серыі. На жаль, я не паспела запісаць, а на выходных уже гэтым неяк займацца не было сілы. Я напісала, што я хачу адпачыць у твітары, але на самой справе я займалася ўсімі сваімі справамі, просто не гуляла і не записывала гульні. Вось так усё сумненька. Але я спадзяюся, што будзе ўсё добра. Я хвалююсь наконт свайго новага расклада, як будуць выходзіць гульні, як іх записываць, бо у меня цяпер праца будзе ў першую смену, і я не тое, как вельмі гэтага хачу. Ось. Выбачаюсь, як заўсёды записываю раніцай. Не прачнулася до конца. Вось. Так, узбадзёруся зараз патроху. І, як бачыце, дарэчы, я не паказвала гэта ў папярэдніх серыях, але тут такая асаблівасць. У залежнасці ад таго, дзе вы па гульне, у вас зменьваюцца якраз такі вашы экраны меню. Калі вы памятаеце, мы з вами знайшлі хатку Бенджаміна, і мы вось ад пачварнага морга, мы ад яго збягалі, і мы папалі ці то іншы свет, ці то проста ў безопаснае месца у лесе, але вось там было сапраўды так ціхенькая, прыгожа, і мы знайшлі алянёй, якое змаглі пагладзіць. Вось і нам гэта якраз такі паказваецца. Ну што, працягваем, даведаемся, ці блізка мы да канца гульні, ці ў нас яшчэ хапае прыгод. Як заўжды, гульня занадта гучная. Не ведаю, чаму яна перыядычна ад пачатку пачынае так рабіць. Гэта сумачка Бенджаміна. Is that Benjamin's bag? Benjamin? Are you around? He must be in trouble. Ой-ой. Very disappointed in you, Miss Fortune. There you are. Hey, have you seen Benjamin? I think he's in trouble. Didn't you hear what I just said? I'm very disappointed in you. Mr. Voice, please, stop playing games. You have lied to me all the time, and that's very sucky. I knew I couldn't trust you. What are you talking about? I read what Benjamin wrote in his diary. All of it. You're the one taking the children, and I'm not the hero of this game, right? I guess the eternal happiness was all a lie. Stop this nonsense. We have to keep playing my game. You can't make me. Yes, I can. Stop that! Then play with me. You need to find your eternal happiness. I'll give you a clue. It's at home, waiting for you. I'm sick of that eternal happiness. I don't want it anymore. You can't say that. That would break the rules. You heard me. I don't want the eternal happiness anymore. I won't tolerate this behavior. I'll be waiting for you at home. Now, tell me where Benjamin is. What did you do to him? Freaking monster. Ай-яй-яй. Мы знайшлі сумачку Бенджаміна, торбачку ягоную, і няўдала сказала, што не спадзяецца, што з ім усё добра. І тут нарэшце з'явіўся спадар Голас, мы яго не чулі ўвесь гэты час. І яна кажа, што яна ўсё прачытала ў дзённіку Бенджаміна, сапраўды, у прошлай частцы мы ўсё пачыталі, і наша няўдала не такая дурненькая, як спадару Голасу падавалася. Яна зразумела, што спадар Голас гэта той самы Морго, які забірае дзяцей. Калі вы памятаеце, мы па гораду бачылі гэтыя аб'явы, тое, што дзеці дзесьці згубіліся. І вось ён гуляў з імі ў нейкую гульню, яны губляліся, мы не ведаем, што з імі здарылася, мы ведаем, што, на жаль, яны дадому не вярнуліся. Але Бенджамін, як мог, ён гэтым, каму мог з дзяцей, ён дапамагаў, вось ён перавядзіў іх у нейкі іншы свет, Сірэнідзі, калі я памятаю правільна. І вось няўдала проста асаблівая, яна ў адрозненні ад іншых людзей можа чуць спадара Голаса.
Таму спадар голас їй сказаў, што вось табе бясконцае шчасце, ха-ха-ха, матулі сваёй даш тыры-пыры. І так, калі вы памятаеце, гульня пачалась з таго, што ён такі, сёння хтось, яна памрэ. Няўдала спрашиваю, хто памрэ? Ніхто не памрэ. І ты, гулец, калі ласка, не распавядай ёй, што яна памрэ. Увесь гэты час спадар голас нам усім тут хлусіў. Але, бачыце, ён прымушае няўдалу гуляць у сваю гульню. Ён нават яе ўзяў, ударыў. І ён сказаў, што будзе чакаць яе дома. Let's see what's inside. Так. Maybe a clue where to find Benjamin. Сапраўды, што ў Бенджаміна ёсць? Можа, нам штосьці дапаможа з гэтага. Так. Так, гэта для студэнтаў універсітэт Сенердзійскага тэхналагічнага універсітэту. Боже, якая цяжкая назва. Так, абарончыя курсы. Якраз такі трохкрокавы гайд. І якраз такі трохкрокавы гайд, каб пазбавіцца ад паразітаў. Калі што, вось морга і падобныя яму, гэта такія паразіты з іншага свету, якія трапляюць у наш, бо іх усім трэба чымсьці харчавацца, скажем так. І Бенджамін якраз такі адзін з тых, хто іх дапамагае да іх пазбавіцца. Так, вось, у нас ёсць free 5 зямель эсэнцыйнага існавання, калі я разумею правільна. Была нейкая вайна. Так. І вось тыя, хто астаўся пасля гэтай вайны, яны якраз такі стварылі свае асабістыя землі, якія вось Beyond і назвалі. І якраз такі, не глядзячы на ўсё, яшчэ гэтыя землі не могуць якраз такі іх зразумець, таму што у іх, вось якраз такі у версіі сказана, што ў іх няма нейкай логікі, лагічных законаў у них няма, ці яшчэ чагосьці. Яны існуюць па нейкай сваім правілам. І вось, нам кажуць, што гэтыя паразіты, яны ў асноўным завітваюць да трэцяга свету, які называецца Пандора. І якраз такі Пандора гэта тыпу зямля. І вось яны тут как у пошуках свежага мяса, якое яны ташчуць у свой свет. І якраз такі таму нам патрэбныя ахоўнікі, пратэктары. І якраз такі толькі ў пратэктараў ёсць здольнасць да таго, каб бачыць вось гэтыя незбалансаваныя часткі ў Пандоры, то есть месцы, дзе прарываюцца паразіты, вось, паміж рэчаіснасцямі. І якраз такі яны могуць карыстацца асаблівымі рэчамі. Як мы бачылі, у Бенджаміна ў папярэдняй серыі быў такі спецыфічны кій, ось які яму выдалі, калі ён падняў свой узровень пратэктара. Я думаю, пра гэта якраз такі, не кажуць. І нам кажуць, што пратэктары, яны дапамагаюць ахвярам і сапроваджаюць іх вось у гэтай землі Сенерсідзі, вось. Ой. Выбачайце, гэта ібупрофен размаўляе. Не магу, гэтае надвор'е моя галава не вывозіць. Так, і якраз такі, што дапамога для пратэктараў ёсць у пісьмовым выглядзе, гэта якраз такі кніжка, і распавядаюць, што якраз такі вялікая адказнасць ляжыць на пратэктарах. Ніколі не трэба прапускаць ніводнага крока. Для кожнай ахвяры за кожнай ахвярай пратэктары вяртаюцца ў Сенерсідзі, і
якраз таки протектору буде нададзены новы ўзровень моцы, даны новыя рэчы і якраз таки больш дапамогі, што і калі рабіць. Итак, першы крок. Протектор павінен знайсці ахвяр і знайсці паразіта. У данным выпадку у нас гэта вось код паразіта, ён жа морга. Ну, якраз таки даведацца, ці патрабуецца дадатковая нейкая дапамога ахвяры. І калі што, так, пераходзім да кроку нумар 2. І якраз таки у нас ёсць чек-ліст, які мы можам праверыць, каб даведацца, сапраўды ці гэта ахвяра паразіцца, ці вось штосьці так. Так, ахвяра можа забываць, хто ён ці хто яна. Ахвяра уже памерла, але не сэнсае гэтае. Што? Што? Гуля, я што, плакаць зараз буду? Ахвяра верыць у ілюзію свету паразітаў і лічыць, што яна рэальная. Ахвяра сімпатызуе паразіту. Так. Чек-ліст по нашому паразіту морга. Змяненне рэчаіснасці у абсурдісткі шлях. А паразіт выглядае па-сяброўску, усё яшчэ па-сяброўску, і ён якраз таки прапануе ахвяры пагуляць у небяспечнай гульні. Ён можа ператварацца на людзей ці жывёл. Ён якраз таки хутка ўсяму навучаецца, мова ці культура якраз таки не з'яўляецца перашкодай для паразіта. Вялікая колькасць чорных птушак будзе з'яўляцца побач з паразітам. Гэтыя птушкі з'яўляюцца вачамі морга, і яны якраз таки даюць яму большы агляд таго, што адбываецца на месцы, дзе яны умоўна так гуляюць, скажем так. Ну і якраз таки трэба выкарыстоўваць тыя ці іншыя рэчы, каб якраз таки абараніць ахвяру ад паразіта. Протектор напрыклад, можа пісаць ці маляваць невялічкія паведамленні ў публічных месцах, каб якраз таки папярэдзіць ахвяры. Наколькі я зразумела, нельга напрамую не камунікаваць з ахвярай. Якраз таки гэта можа прывесці да нейкай траўмы унутры ахвяры. Або калі паразіт забівае ахвяру, то трэба пераходзіць да крока нумар 3 адразу. Падрыхтуйцеся да кантакту з. І, на жаль, крок 3 мы не бачым. With the what? Now I will never know. Я не хочу дальше. Поглядите на его маленький Бенджамин. Ай, ты моя пуся. Is that Benjamin as a baby? Oh, so cute. Згодная, поглядите, які. Лялька номер 7. At the end of the road, you will realize you already signed the deal. A deal, you say? Да.
ў канцы шляху, тут вы зразумееце, што вы ўжо падпісаліся на гэтую справу. Так, я буду стрымаць, я не буду плакаць. Ну, прынамсі, до конца гульні. Я не буду. Нам трэба быць моцнымі. Няўдала не плачаць, і мы не павінны. Пайшлі, малая. А дзе? Што? Бенджамін. Ён, правда, без свайго кія. Alright, I guess I'll take the train back home. Так, Няўдала кажа, што паедзе на цягніку да хаты. Давайте. Вось якраз такі, бачыце? А вы берагіцеся, вось і Морган намаляваны. Усё як было ў натоўцы. Now when I look at this, I can see what Benjamin tried to warn me about. He knew all along. Such a foxy boy. Калі цяпер я гляджу на гэта, я разумею, чаго мяне хацеў абараніць Бенджамін. Ён ведаў усё зараню. Які ліс. Ну, давайте посядзім. Так, у нас... Okay, I'll wait here. Добре, я тут пачакаю. Waiting for a little while. Чакаю, Okay, I'm чакаю. gonna talk to myself. Вона каже, я порозмовляю сама з So, собою. Miss Fortune, how have you been? Okay, I have this like weird day. I saw monsters, I saw dolls, I saw Benjamin, and then I went to the zoo and everything was everywhere. And then I realized Mr. Voice had lied to me a lot. And he took Benjamin, and now I'm alone. I don't like being alone. Wow, sounds like you had one hell of a day, Miss Fortune. The train is here. It was a nice chat, Miss Fortune. Talk to you later. You go, girl. Так, як прыемна паразмаўляць з разумным чалавекам, то бок з сабою. Гэта Хіра, прывідны сябар. Ну вось якраз такі яна проста сама сабе распавяла, які быў цяжкі дзень, што монстры, лялькі і так далей. О! Чанкігазаврус. О! У-у-у! Аднім гэта крэдкі, так у нас крэды. Усё можна замаляваць. Кайфы! Можа, памятаеце, былі такія тыпу магічныя, я не памятаю, алоўкі ці маркеры, гэта ўсё ж такі былі, што якраз такі тыпу ты іх наносіш, или ці яны ўжо на нейкай паперы спецыяльныя такія былі размалёўкі. І вось якраз такі можна было вадой і просто мазюкаць вадой ўсё гэта і змяняўся колер. Хаця вось яно выглядала просто вось так, і вось табе не трэба, толькі трэба было быць вельмі акуратненькім. Давай, зараз мы ўсё тут. Просто не ўсё прамалёвваецца. Я не разумею, так павінна быць, гэта я. Так сабе мастачка. Тое, што я так сабе мастачка, гэта, канешне, не навіна. Я ў дзяцінстве ў сваіх размалёўках таксама ўсім пазногці малявала. Я не ведаю, чаму. І гэта яшчэ было до таго, калі я пазнаёмілася з канцэпцыяй там лака для пазногцяў. Ці яшчэ чого, просто мне падабалася, што я магу так зрабіць. Так. Ну, падаецца, мы што маглі, тут замалявалі. Прыгожа. Пайшлі далей. Далей кажу. А як? О!
Стерикозаврус. Ух ты, это разнокольоровенькие такие. Да. В принципе, в дзяцінстве так, адно з был... Маім бацькам са мной пашчасціла, калі я была дзіцёнкам. Потому что я была вельмі спакойным дзіцёнкам. Типу, дай мне фломастеры, алоўкі, крэдкі, дай мне размалёўку нейкую, ці што яшчэ, і я просто буду сабе бавіць час сама. Мне ніхто не патрэбен. Ці можна мне просто было... Я нават я вельмі рана навучылася у нас Віцік Акаі. Ён, дарэчы, у меня да гэтага часу ёсць, і мне падаецца, ён ўсё яшчэ працоўны. І вось гэта быў арыгінальны японскі Віцік, тобто я не падробка ніяка, як студэнці, чым яшчэ. І я рано навучылася сама ставіць сабе касеты, глядзець то, што мне падабаецца. Просто сядзець спакойна і глядзець. Моя маці паспявала ўсе спару там, калі трэба зрабіць. Ці што яшчэ? Так, тут у нас ёсць. Пашлі далей. Крылапазаурус. Матыль ёсць. О, там на фоне людзі. Гэты сок, які маці няўдалы увесь час перакламуць. Зараз мы такія пальмы змалюем. Дарэчы, калі вам хочацца ў нейкую медытыўную гульню пагуляць, я вось учора сабе на ноч пагуляла. Што? Да ў сэнсе, я не ўсё замалявала. А, табе ўжо надакучыла. Hello, Hiro. I didn't recognize you. Such a coincidence that you're on the same train as me. You know, I had a big fight with the silly voice in my head. But I don't think it's a voice anymore. I'm sure it's the monster. I saw it in a book at Benjamin's place. Really creepy. Have you ever heard voices in your head? I know, Hiro. What does it mean? Нет, нет! Leave Hiro alone. Даската, гэта дапамажыце, ён крычыць. Конечно, дапаможам. Гэта іншая ахвяра, паглядзіце. Дарэчы, тое, што няўдала паўтарала, што Хіра кажа ей адзін і той жа выраз, там быў у нас тыпу пераклад, ён дагары нагамі. Калі я правільна пачытала, то якраз такі беражыся наступстваў, там, падаецца, так было напісана. І яна проста Хіра распавяла пра тое, што яна змагалася з дурненькім голасам у сваёй галаве, але на самой справе яна думае, што гэта не голас, а монстр. Вось Хіра яе папярэдзіў. I hope I get to see Hiro again. I wonder what that monster did to him. Now I have to walk all the way back home alone. This is the last time I follow a voice in my head. If Benjamin was here, he would walk with me. Калі ласка, не хвалюйся, я з табою буду. Так, яна боится, што... Яна спадзяецца, што яны яшчэ з Хіро сустрэнуцца і што вось ей прыйдзецца зараз у адзіноце ісці да хаты і што яна апошні раз слухае галасы ў сваёй галаве. Милая. Benjamin was warning me all the time, but I couldn't see it. I wanted that eternal happiness so bad. I'm a silly little lady. That's what I am. Яна кажа, што Бенджамін увесь час намагаўся яе папярэдзіць, але яна не звяртала ўвагі. Якая яна маленькая дурная спадаранька.
At least I had fun at Phantasmagoria. I'm gonna tell mommy about it. Бачите, яна намагаецца знайсці нешта пазітыўнае, што вось, прынамсі, яна пабывала на карнавале і што яна распавядзе пра гэта сваёй маці. Ну, давайте, папінаем. Чого нам? Ой, Ой. Мне не падабаецца гэтага. А? Нам за гэта далі ачыўку нечакана. ой. Ой. Ай-яй-яй-яй. Падлеткі ўжо ў гэтых масках. Excuse me. I'm talking over here. Well, if that's how you treat little ladies, then give yourself a fuck. Воу. Рачон. Мы Лявону не дазваляем так размаўляць, табе так далей. Да, яна да іх звяртаецца, але яны яе не заўважаюць. І мы то з вамі ўжо ведаем, чаму. На жаль. Ну што, вяртаемся туды, адкуль усё пачалося? Вось гэта тыя самыя птушкі, якія дапаможнікі морга. Huh, where's the car? Is Daddy gone again? Так, калі памятаеце, тут была машына, татава машына, і яна пытаецца, дзе яна? Няўжо тата зноў кудысьці з'ехаў? Паглядзіце вось на задні фон, колькі там птушак. І недзе, дарэчы, басейн дзеўся. А колькі нас не было? Часткі смецця няма. У прынцыпе, восень ці што наступіла, немає. We got red lights. I like them. Так, яны здзіўляюцца, што святло стало чырвонае. Mommy, I'm back. Hello? Гэта не выглядае як на што. Вы чуеце гэты гук? What's that sound? Вось. Бэнджі? Што гэта за гук? Hello? Mommy? Benji? What happened here? А? Congratulations, you reached the end of my game. Leave me alone. I'm looking for Mommy and Benjamin. There's no eternal happiness for you. I don't Поздравляю. even care anymore. Of course you care. You know your mommy needs it. It's your responsibility. Неправда. Yes, I guess you're right. Неправда. Good. Не слухай Ready його. for a new game? Ні. If I play along, would you give me back Benjamin? I guess I will. But Ён only пусціць. if you truly commit to the game. Okay. Splendid. You will love my new game. Ні, не буду. Як чуєте, з подара голосу змінився голос. I'm Steven. Just keep moving. Що, гэта This початок? is Miss Fortune. She's a wonderful child from a not-so-wonderful family. A little sparkle for you, and a little sparkle for you. Wait a minute. Didn't I do this already? What? No, you're not doing this correctly. Then you say something about me dying today, which is totally not true, by the way. Wait. Stop talking, please. Are we going to play another game, or is this like what? I don't understand. If you can reach the end of the game, I'll give you eternal happiness. And then you say deal, and I say yes. Stop ruining this! Eternal happiness? No deal. Wonderful. Fantastic. Ready to... Wait. What? No deal. None.
No. How about this? What if the fox was waiting for you in the hallway? If the game is about Benjamin and you leaving me alone, I'll play alone. Sure. I promise. І он You хлусить. know the way. І он хлусить. Huh, is this a new dance song? Да, музика тепер інакше звучить, ніби пленку нешта жує. А ну-ка. Вона просто буде грати і щось здариться. If Mr. Voice scares me again, I'm gonna run and hide in here. Коли сподар голос мене ще раз лякає, то я побігу і сховаюся тут. I have a little hunch that Mr. Voice is the monster in my closet. Я надумаю, що сподар голос той самий монстр, який у її в шафі сидів. Пам'ятаєте, якому я показала чарований палець? Ну, пішли. Okay, I'm just gonna play his game one last time. Мені не подобається. Знову паде ваза. Oh no, not again. You promised he wouldn't be like last time. That was a beautiful example of cause and effect. Ma, you lied to me. I don't want to play this game anymore. Fine. Let me come up with a new game to play. Ай-яй-яй, що за нова гульня? New game. Knock knock. Who's there? No, I don't want to play with you anymore. Knock knock. Who's there? Ні-ні-ні. You're scaring me. Stop it. Ти мене Leave me лякаєш. Knock. Who's there? Оставь меня в спокое. Валим. Knock knock. Who's there? What happened here? My secret spot. He won't find me in there. Ну тоді пішли. Who's there? Давай, чому ти не йдеш? Who's Ховайся. knock? Тут повинен бути Бацбі. О, Open this камінчик. door right now, Miss Fortune. We have a new game to play. No, I told you already. I don't want to play with you anymore. Oh, Stomley, teach me how to be brave. Камінчик, научи меня быть храброй. So now we're playing hide and seek. I love that game. No, leave me alone. All right, just so you know, my game is the only thing keeping you alive. Да неужели? Is that one more of your lies? I will live forever with Benjamin, and there's nothing you can do about it. Will you please stop talking about that fox? He's been trying to take you away from me all the time. And his ugly paintings. Ugh. Oh no, you don't talk like that about my Benjamin. You know what? I'm done with you. I want you to leave. Right now. You don't have a clue about what's going on. This is not the last game you play with me, Miss Fortune. This is only the beginning. Да. You silly little child. Another toy for my collection. You're mine to play with for eternity. I'm
sick of you being a bully. You'll see, Benjamin will come back and save me. No, we made a deal. You crossed the path, and now you're Leave me mine. alone. Бенджамін! Тикні йому в око. Benjamin. Невдало. You get here. There's nothing you can do. She belongs to me. Не ненавижу. Benjamin. Шмаляй! No. І що далі? Все як звичайно. Ага. Is everything back to normal now? Benjamin, save me. Усе Wendy, вернулося, are you як було. around? Бенджамін урятував мене. Бенджамін, ти десь побач? I guess I have to rebuild this. I'll make some improvements. But first, I want to find Benjamin. Так. Benjamin, did you go outside? Пошня лялька. Лялька номер 8. Morgo is coming. Open your eyes. He's the voice in your head, driving you mad. Марго, іди. Розплющи свої очі. Ён голос у твоїй голові, які зводять тебе з розуму. Well, now I know what to call Mr. Voice. Так, тепер я ведаю, як називати подара голоса. Benjamin, where are you? Боже, у мене так серце тремтить. Ну, подається все так, як ми покинули. Ось ваза, яку ми собрали. Все як було. Маті нема тільки, вона тут була. А 11. Я не пам'ятаю, який день ми почали гуляти. Mommy? Так. Что? Полицейский? I'm back. Mommy, don't ignore me. Are you angry because I couldn't get the happiness for you? What's happening? Mommy, Дитятка. this must be a bad dream. Дитятка моё. Я на тебя не игноруюсь, я на тебя не слышать просто. Ой. Калі мы перабягалі ў самым пачатку дарогу, то калі вы памятаеце, у некаторы момант рэчаіснасць змянілася. І я так разумею, гэта быў той самы момант. Is that...
Малеча, не плакай. Oh, Benji, you're back. I thought I lost you too. What's this? What's happening? Што гэта? Што здарылася? We need to go? Alright. Нам трэба ісці, добра. Мы не можам далей нікуды прайсці. Ці можам развітацца з маці? Не. Benji, wait. Are you taking me somewhere else? Because I have nothing against it, but I have to talk with my mommy first. Mommy, I'm going to go somewhere else. With Benji, okay? He's the fox that I like. I'm a little lady, you know? That's what I am. I guess I was your little misfortune for a while, but you need to find your own happiness now. I love you forever. Не павінны сябе дзеці лічыць нейкімі няўдалымі. Я шчыра выбачаюсь, просто так неправільна. Гэта малеча нічога дрэннага ў сваім жыцці не заслугоўвала. І так, тут распрацоўшчыкі паказваюць, што ёсць нейкі паразіт, звышнатуральная істота. Але ў нашым свеце няма ніякіх звышнатуральных істот. Ёсць толькі нядбайныя бацькі. Калі вы памятаеце, у першай серыі, калі пакідала няўдала дом, я спецыяльна абрала варыянт, што яна падпярэдзіць сваю маці. Яна сказала, што яна ідзе. Гучна, у голас. Калі б маці звярнула на яе ўвагу, каб маці яе спыніла, каб маці яе правадзіла, каб маці зрабіла сваю працу. Маленькая 8гадовая дзяўчынка, магчыма, бы і не памерла. Такое бывае, што так. Вы з нелюбімым чалавекам. Вы нешчаслівая. Але дзеці ніколі не несуць адказнасці за вашы учынкі. Нагадаю, спадар Голас сказаў, што не мае правільных ці неправільных рашэнняў. Заўсёды ёсць толькі consequences. Выбачайце, мой мозг не вельмі добра зараз працуе са словамі. Наступствы. Ёсць толькі наступствы тваіх рашэнняў. І ў ходзе тваіх рашэнняў нарадзілася дзіця. І ты, як дарослы чалавек, павінна ці павінен за гэтае дзіця адказваць. Таму што яно ад цябе, гэтае дзіця, залежыць. Яно не вінавата ні ў чым. Гэта толькі тваі рашэнні, толькі тваі наступствы, толькі твая адказнасць. І гэтая гульня нам паказвае. Гэта не пра тое, што не пра прыгоды на самой справе маленькай дзяўчынкі. Гэта пра тое, што бывае, калі бацькі забываюць пра сваю адказнасць, калі яны думаюць толькі пра сябе у такіх гісторыях. Што бывае з маленькімі дзяўчынкамі і хлопчыкамі? Нечароўны монстр. Господи, яна нават хацела гэта бясконцае шчасце не для сябе. Яна хацела для сваёй маці, таму што яна адразу ўжо разумела. Што я маці нешчаслівая праз яе.
Ну так, я не думала. І так думала, небось, сама маці. І ось, як яна і сказала, цяпер у цябе ёсць магчымасць быць шчаслівай. Цяпер ты вольная. Але ці не за высокі кошт гэтай волі і шчасця. Ты магла быць шчаслівай за сваім дзіцём. Разам. Я не кажу, што ў такіх бацькоў няма праблем. У іх шмат праблем псіхалагічных, фізічных і так далей. Мы бачылі, што гэта вельмі нешчаслівая сям'я. У артбуку да гэтай гульні таксама распрацоўшчыкі падрабязней казалі, і там, калі чытаць пра няўдалу, то там і напісана, што ёй 8 гадоў, што ёй маці алкагалічка, што ёй бацька аб'юзіўны. І яна гэта ўсё разумее. Што яна прыкідваецца дурачкай, бо гэта такі ёй спосаб эскапізму. Мы чыталі ёй дзённік, мы бачылі, што яна ўсё разумее. Але лягчэй было вось жыць некім такім сваім свеце, дзе не будзе чутна крыкаў бацькоў. Я працавала і працую з такімі дзецьмі. Я сама такі дзіцёнак, толькі мне трошкі пашчасціла дажыць до 31. І не ведаю, Kill Mondays, яны такі пасыл закладаюць у сваіх гульні. Зноў жа, калі мы паглядзім франбоу, яно там ёсць, тут больш проста і відавочна, бо некаторым людзям так і трэба проста і відавочна. Не ведаю, першапачаткова я планавала, што я буду ўся такая спакойная і зраблю нейкую такую прамову, але выбачайце, не. Я просто ў роспачы. Пошли. Wait, stop, Benjamin. Where are we going? Бенджамин, куда мы идем? Benji? Можем? Идем. Так, это место не выглядає вельми щасливо і пригоже. Oh, Puppy! I'm so happy to see you again. Я так само рада тебе Wait for me, бачить. Puppy. Почекай на нас. Идем, бежим. О, шишкачи. Мне не подобается музыка на фоне. Давайте. О, цікавий вусень. Ой. Няўжо Марго тут дзесьці будзе? Моргаеце, як його прям. Вітанки. Ну, який спадар. Так, і мгла. Нам ісці?
на всілякий тісноход. Oh, this place is really cold. Це правда і вельми холодно. Пішли, щенячок наш чекає, де й Бенджамін так саме. Хе, яка статуя з кітюнями. Ой. А гэтыя штучки, які ми з вами збирали. О, о, мы все блескучки собрали. И она просто снова позвонит. А, уже, вы бачите, ничего не бывает. Так что ничего, я иду. Ой, и тут котики. Девятая лялька. All around disasters seem to disappear. Deep inside the fog, you defeat him. Внутри імгли ти переможеш його. Huh, I guess Mr. Voice game is over now. Знаєш що, Benji? мені подається, гульня спадара голоса скончилася. Ну, у нас туди усі зовуть. Спадар смерть. Who are you? А, спадарня I'm a смерть. little lady. Misfortune. That's who I am. Lady Misfortune? Yes, you could say that. Good. Step inside. We were expecting you. Смерть запытала, кто мы, и неудала сказала, что маленькая спадарня не удала. Это та, кто я есть. И спадарня смерть сказала, что яна нас чекала. Что яны нас чекали. И запросила внутрь. What is this place? Что гэта за место? Я спадзяюся, там яна будзе шчаслівая. Чаго? А чаму яны гаснуць? Мы атрымалі ачыўку. Маці няўдала атрымала сваё бясконцае шчасце. Як вы бачыце, Кілмудис сапраўды невялічкая кампанія. У нас тут адны і тыя ж імёны. Як і абяцала, будзе дадатковая серыя, дзе я пакажу проста іншыя варыянты нашых дзеянняў. Вось. І калі хочаце, я трошки пакажу артбук, які ёсць. Дарэчы, накіды няўдалы, яны пайшлі як яе малюнкі. То есть
То бок вось такія пацешныя ўсе гэтыя малюначкі, гэта вось першапачатковыя, калі ідэі з'яўляліся ў распрацоўшчыкаў, і яны проста вырашылі гэта, таксама іх выкарыстаць як вось дзённік, няўдалы дзённік Бенджаміна. І правда, чаму прападаць добро? Ось. Я правда не ведаю, што яшчэ тут можна сказаць. Акрамя таго, што ў гэтую гульню трэба гуляць, і ў гэтую гульню трэба гуляць са сваімі малымі, каб паказаць ім, як правільна, неправільна, якія наступствы чаго бываюць. Памятайце, у сваім дзённіку няўдала сказала, што яна не разумее, адкуль бяруцца пачуцці, яна не разумее, як сябе трэба паводзіць, і мне падаецца, калі вы будзеце гуляць у гэтую гульню са сваімі малымі, у вас ёсць добрая нагода, каб складаныя рэчы вот так проста патлумачыць. Так тут за вас ужо ўсё зроблена, і ўсё гэта ў такой каляровай, прыгожай абгорцы. Вельмі стылёвай абгорцы, это ўжо з мастацкага боку кажучы. І я не ведаю, ці дапаможа гэта камусьці. Але спадзяюся, што гэта будзе карысна. Ось. І я спадзяюся, што вы штосьці для сябе ў гэтай гульні пабачылі. Нават з маім дурацкім плейграундам. Ось. Што ж, я абяцала псіхалагічную траўму, мы яе атрымалі. Вось. Так, у планах яшчэ прайсці Фрэнбоу, гэта першая гульня ад Guild Models, але зробім мы яе праз нейкі перапынак, таму што не ведаю, як вам, а мне трэба будзе адысці ад гэтай гульні. І наступную суботу, магчыма, мы вернемся да некаторых дэмак. Вось. Плюс я цікавыя нейкія дэмкі знайшла. Штосьці такое, бо трэба гэта ўсё пераварыць. Зноў жа, я бы вельмі параіла вам самім прайсці гэтую гульню, каб поўнасцю яе занурыцца і адчуць усё самому, бо ўсё ж такі летсплей па сутнасці гэта рэклама такая гульня. Так, поўных нейкіх эмоцый яна вам не дасць. Таму не забывайце, што глядзець летсплей гэта класна, але не забывайце і самі гуляць у гульні. Не забывайце казаць людзям, што якія для вас дарагія, што вы іх любіце. Не забывайце казаць людзям, што вам больно, калі вас абражаюць. Так, не надзявайце маскі са шчаслівымі пасмешкамі. Калі вам больно і у вас праблемы, калі ласка, не выкарыстоўвайце сок для гэтага. Не зліцеся, не зрывайце сваю злосць на іншых. Асабліва на тых, хто не можа вам ніяк адказаць. На самых маленькіх бездапаможных. Калі ласка, будьце трошкі уважлівы да тых, хто навокал вас. Прынамсі, паспрабуйце дапамагчы. Можа, вас нічога не атрымаецца, але вы не пройдзеце міма. Вось. Меня зовут Катерина. Гэта канал Кот-Кот. Мы з вами яшчэ абавязкова пачуемся і абавязкова пабачымся. Па-па!